вершы Сергея Давідовіча «Беларускія жанчыны» і «Прыгажуні» чытае Белая Галіна. Беларускія жанчыны. Жанчыны, беларускія жанчыны, святыя дочкі матухны зямлі. У вас і ў Беларусі лёс адзіны, адны дарогі па жыцці вялі. І кожная з вас несла прынародна свой крыж пакутаў, святаў, перамог. Жылі ў мінулым вы і сёння годна. Вы лепшыя ў свеце, бачыць Бог. Прыгажуні. Абыдзіце зямлю, хоць вакол, хоць 100 раз, хоць прагледзьце, як кажуць, наскрозь свае вочы, а жанчын больш прыгожых, такіх, як у нас, не знайсці. Ні жанчын і ні цудаў дзявочых. Тут такая зямля, край блакітных азёр, край празрыстых крыніц, край душы светлакрылай. Тут моя Беларусь. Прыгажосці узор. Тут і людзі, узор чалавечнасці шчырай. Вось і дорыць зямля на здзіўленне вякам, прыгажунь, што ўсясветна прыдбалі прызнанне. Мы да скону вякоў абавязаны вам за пяшчоту, за веліч душы, за каханне.